Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, мы ў жывым эфіры. Глядзець яго можна ў нашых сацыяльных сетках, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама на нашым канале на YouTube. Гэта незвычайны эфір, а талаковы сумесны праект нашай станцыі і крауд-платформы talaka.org. А наш сённяшні госць Андрэй Кім крыху спазняецца. Мы паразмаўляем з ім пра тое, як ідзе на талацэ збор сродкаў на кіно ў беларускай агучцы, на ўласна агучванне, на пракат гэтых фільмаў. І гэта адна з самых старых кампаній, якія з'явіліся на талацэ. З'явілася яна 32 месяцы таму, амаль 3 гады. За гэты час на беларускія уикенды схадзіла 50 000 гледачоў, ужо зараз нават больш. Яны нейкі час таму адфіксавалі, падвялі гэтую рысу. І гэта, як на маю думку, поспех. Вось. Але яшчэ ёсць нюанс у тым, што па 6 000 рублёў за месяц запланаваныя на сайце Талака. Беларускія уикенды даўным-даўно ўжо не збіраюць. Пытанне пра гэта мы зададзім Андрэю Кіму, калі ён да нас прыедзе. А зараз я хочу яшчэ сказаць, пакуль ён не прыехаў, у прынцыпе, гэта і добра. Вось, сказаць хочу такую навіну, што сёння ў нас найхутчэй будзе апошні талаковы эфір, што больш мы такіх эфіраў з талакой праводзіць найхутчэй не будзем, таму што ўсё менш і менш праектаў адкрываецца на гэтай крауд-платформе. На жаль, магчыма, мы запартнёрымся з іншай крауд-платформай і знойдзем нейкія іншыя спосабы ўзаемадзеяння з імі. Пакуль гэта так, пакуль што талаковы эфір у нас сёння будзе апошнім. І вось такая штука, што гэта адзіны эфір, на які госць абсалютна канчаткова і незваротна спазніўся. Пакуль у нас няма госця, няма аповеду пра беларускае кіно, пра агучку кіно па-беларуску, і мы можам прыгадаць самыя класныя эфіры. Я іх адкрыў у сябе, іх было вельмі шмат. Увогуле праграма з'явілася ўлетку 2018 года. Першы выпуск выйшаў 24 ліпеня, і мы распавядалі, як сабраць 12 000 рублёў на IMAX у мінскім планетарыі. У мінскім планетарыі хацелі зрабіць такі агромны экран. Ну, вы разумееце, я думаю, што такое планетарый. Гэта памяшканне круглае і нешта на кшталт, натуральна, не сапраўдны IMAX, да, але нешта на кшталт IMAX там магло б атрымацца. Былі у нашай праграме і, у прынцыпе, на сайце Талака такія правакацыйныя абсалютна праекты. Не магу не прыгадаць зараз кампанію, якую рабілі Руслан Вашкевіч і Аліна Саўченко. Мастак Руслан Вашкевіч натхняў людзей на ўдзел у сваім праекце грамадскага распавольвання. Там трэба было ахвяраваць усяго 1 рубель на гэтую кампанію, і кожны, хто ахвяраваў рубель, атрымліваў некае дзіўнае, незвычайнае заданне. Трэба было, напрыклад, прыклад апісання прыводзілася тое, што напэўна ніхто не шчыкаў за дупу амапаўца, ці ніхто не скокаў з воднанапорнай вежы, ці ніхто не спальваў масты. Насамрэч заданні былі крыху менш экстрэмісцкімі, радыкальнымі. Напрыклад, трэба было кінуць мячыкам з аднаго боку праспекта Незалежнасці на іншы. Так ці інакш, гэта былі нейкія акцыі распавольвання, і вынікам гэтага мусіў быць відэапраект са 100 людзей, якія перакрочваюць нейкую мяжу, якія
распавольваюць сябе, і ну такі зрэз грамадства мусіў бы адбыцца. Яшчэ адзін талаковы эфір, які не магу не прыгадаць, гэта эфір з бальнічнымі клоунамі Funny Nose. Ну, абсалютна розныя кампаніі адкрываліся за гэты год на сайце Талака, адкрываліся, працягваліся, заканчваліся. І вось да нас завіталі бальнічныя клоуны з Гомеля. Гэта людзі, якія на валанцёрскіх пачатках прыходзяць у лякарні да дзетак, ну, хворых, у тым ліку і на анкалагічныя захворванні, а яны прыходзяць у лякарні і робяць ім розныя такія імпрэзы, невялічкія спектаклі паказваюць, нейкім чынам уздымаюць іх настрой. То бок ад такіх вельмі несур'ёзных кампаній, ну, не магу назваць кампанію Руслана Вашкевіча несур'ёзнай, яна хутчэй палягае абсалютна ў іншай плоскасці, не сацыяльнай, а асабістай. Гэта кампанія не пра соцыум, а пра чалавека, пра яго асобу, пра людзей. Да, вельмі сацыяльных былі у нас у студыі прадстаўнікі такіх кампаній. Было вельмі шмат кампаній, звязаных так ці інакш з беларускай мовай. Гэта, напрыклад, кампаніі па выпуску ў Слуцку паштовак з героямі слуцкай гісторыі. Яны называліся «Уладары Слуцчыны». Трэба было сабраць 1600 рублёў, і мы проста падчас эфіра знайшлі, што на адной з паштовак выяўлены Пётр I. Абсалютна выпадкова гэта адбылося. Аўтары праекта думалі, што гэта партрэт некага з Радзівілаў ці Алелькавічаў, ужо не памятаю, вось, але атрымалася так, што гэта Пётр I, і спадзяюся, што гэтую памылку мы выправілі. Дадатковы спосаб хайпануць атрымаўся. Вельмі розны лёс быў у кампаніі, якім былі прысвечаныя нашы эфіры. Вельмі розныя сумы шукалі людзі, каб сабраць на іх, шукалі падтрымку. Напрыклад, самы вялікі праект, гэта на маёй памяці, гэта 30 000 рублёў на тое, каб падпісаць на народную волю ўсе бібліятэкі ў Беларусі. Вот не ведаю нават, дарэчы, не сачыў за ім, ці паспяхова гэты праект праходзіў і скончыўся. Мне здаецца чамусьці, што не вельмі, бо 30 000 рублёў гэта для Талакі нейкая нерэальная сума, але 7 000 рублёў народная воля на сваю падтрымку, на сваё існаванне і на падпіску раённых і сельскіх бібліятэк на сябе сабрала. 24 000 рублёў, як я памятаю, шукаў дызайнер на тое, каб выпусціць калекцыю моднага адзення. Гэта мне здалося вельмі вялікай сумай. Вось. Асабліва нічога не хачу дрэннага сказаць пра дызайнераў моднага адзення, але тым не менш, 24 000 рублёў гэта вельмі, вельмі і вельмі шмат. На жаль, не вельмі ўдала прайшла кампанія, якая была сімпатычная асабіста мне. Гэта кампанія, якую распачаў хакейны трэнер са Смаргоні, дзіцячы хакейны трэнер Уладзімір Жабінскі. Кампанія прысвечаная таму, як бы стварыць у Смаргоні хакейную школу. Хакейную школу такога дваровага хакея. Смаргонь гэта ўвогуле славуты дзіцячы хакейны горад. Зрабіўся ён славутым тады, калі высветлілася, што трэніруе спадар Жабінскі дзетак у пустым басейне. Добра, што не ў поўным, канешне, але проста у басейне дзеткі бегаюць з клюшкамі. Ніякага лёду, ніякіх канькоў. Але ёсць вельмі вялікая любоў да хакея.
І, на жаль, гэтая кампанія, я не ведаю чаму, можа таму, што ўсё ж такі Смаргонь вельмі далёка і не шмат каго атрымліваецца завабіць у краўдфандераў з рэгіёнаў, да, можа таму, што дзіцячы хакей не вельмі цікавіць нашых людзей, ўсё можа быць, але зусім нейкія капейкі сабрала гэтае начынанне. Шмат, дарэчы, краўдфандераў з рэгіёнаў пабывала ў нашай студыі, і яшчэ адзін такі прыклад смелага чалавека, які ўзваліў на сябе нейкую абсалютна непад'ёмную ношу. Гэта кампанія, якая адбывалася ў Мазыры, кампанія па аднаўленні старога гістарычнага будынка, кляштара канца 18 стагоддзя, які выкупіў тамтэйшы жыхар, мазыранін Александр Баранаў, і, в прынцыпе, на гэтым грошы скончыліся, але жаданне зрабіць нейкі культурны кластар у гэтым былым кляштары з месцамі для майстэрняў, з канцэртнай залей, з фудкортам, з крамамі, з садам, гэта ўсё пераважыла, і ён у гэтую авантюру увязаўся. Прыязджаў ён да нас сюды з Мазыра, і вось хочацца паглядзець, як скончылася гэта кампанія. Па-першае, не скончылася. Вось што я хачу вам сказаць. Да яе завяршэння засталося яшчэ 44 дні, і значыць, на гэтую справу, на справу жыцця спадара Баранова вы яшчэ можаце ахвяраваць на тое, каб захаваць у Мазыры вельмі круты будынак, ператварыць яго ў прастору даліна анёлаў. І, ў прынцыпе, з 20 тысяч неабходных для гэтага праекта сабрана 5 тысяч рублёў. Таксама абсалютна неблагі вынік. 238 чалавек падтрымала гэты праект. Для Талакі гэта абсалютна неблага. Калі шчыра, крыху стаміўся я размаўляць. Гэта дрэнная навіна. Добрая навіна заключаецца ў тым, што нам на Еўрарадыё час рабіць перапынак на кароткі выпуск навінаў. Талаковы эфір сёння ў нас атрымліваецца не вельмі звычайна. Спадзяюся, што за бліжэйшыя 2 хвіліны Андрэй Кім да нас усё ж такі даедзе, і мы паразмаўляем пра збор грошай на агучку кіно па-беларуску і на тое, каб паказваць гэтае кіно ў кінатэатрах. А зараз перарываемся на кароткі выпуск навінаў. Не пераключайцеся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Масква не была і не будзе бокам супрацьстаяння на Донбасе, заявіў прэс-сакратар расійскага прэзідэнта Дмітрый Пяскоў. Так ён пракаментаваў словы Александра Лукашэнкі наконт украінскай сітуацыі. Як распавядала Еўрарадыё на форуме «Мінскі дыялог», 8 кастрычніка кіраўнік Беларусі паведаміў, не трэба тут казаць, што гэта не канфлікт Расіі і Украіны. Тут сабраліся дасведчаныя людзі. Каментуючы журналістам гэтыя словы, прэс-сакратар Пуціна паведаміў, што вырашыць канфлікт важней, чым вызначыцца з роляй Масквы ў ім. Нагадаю, Александр Лукашенко таксама заявіў, што украінскую праблему немагчыма вырашыць без удзелу ЗША. Ён закрануў не толькі Украіну, але і яе суседзяў і нават усю Еўропу, заявіў Александр Лукашенко. Нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевіч падтрымала ўвядзенне ільготаў для ахвяраў перабудовы. Я пра 90-е шмат усяго ведаю, у мяне ёсць на гэтую тэму кніга «Час секонд-хенд», там добра апісаныя тыя гады і іх нягоды. Таму я лічу, што, вядома, было б добра, каб дзяржава неяк дапамагла людзям, якія перажылі той няпросты час. Цытуе словы пісьменніцы інфармацыйнае агенцтва «Урару». Нагадаю, што з такой прапановай даць ільготы грамадзянам, якія перажылі 90-е, выступіў дэпутат расійскай дзярждумы ад ЛДПР Барыс Чарнышоў. Сёлета Нобелеўскую прэмію па фізіцы ўручылі за даследаванні космасу. Названыя імёны нобелеўскай лаўрэатаў па фізіцы гэта Джеймс Піблс, Дед'е Келлер і Мішель Майор. Канадска-амерыканскаму фізіку-тэарэтыку
Піблзу прэмію прысудзілі за даследаванні, якія дазволілі лепей зразумець пабудову і гісторыю развіцця сусвету, а астрафізікам Келё і Майору назначылі нобелеўскія прэміі за тое, што ў 95-м яны выставілі першую экзапланету. Яны знайшлі яе за межамі сонечнай сістэмы, і з тых часоў іх праца дазволіла выявіць 4000 такіх экзапланет. Больш навінаў на Еўрарадыё FM. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, сябры, і сапраўды ўсё атрымалася, і за перапынак да нас далучыўся Андрэй Кім. Прывітанне, Андрэй. Прывітанне, Павел. Андрэй кіраўнік кампаніі Кінаконг, кіраўнік беларускіх уікендаў і адзін з піянераў агучкі сусветна вядомых піянераў. Я ўсё ж такі Слово американским значением. Американским, в принципе, во всеагульным, не толькі савецкім значэнні, да, адзін з тых, хто першым пачаў звяртаць увагу на тое, што трэба агучваць кіно па-беларуску. Андрэй, ведаю, што ў Кінаконга якраз такі з фінансаваннем, дакладней не ў Кінаконга, а ў беларускіх уікендаў, да, трэба казаць правільней, былі апошнім часам змены. І вось гэтая кампанія, якая працягваецца на талацэ аж 32 месяцы, яна ізноў стала актуальнай. Распавядзі, калі ласка, што да чаго, і накіруем людзей да таго, каб яны вас падтрымалі. Да, сябры, сітуацыя такая, што мы адкрылі гэтую кампанію першапачаткова, каб нашы сталыя гледачы, яны мелі пэўныя бонусы, і там можна было проста падпісацца і атрымаць там танней квіткі, ці за пэўную суму атрымаць агучку ўжо там для домашняга прагляда, і вось такія всякія рэчы. І мы асабліва і не развівалі, там былі людзі, якія стал да нас ходзяць, і даволі нармальная сума, але у межах нашага штомесячнага бюджэта яна была не вельмі вялікая, таму што у нас быў партнёр, вялікі камерцыйны партнёр, адна тэлекамунікацыйная кампанія, якая зараз перейменавалася, і яна перастала быць нашым партнёрам, но мы вельмі ўдзячны за 2 гады партнёрства. Тым не менш, слова партнёр я сказаў 15 разоў, а зараз адзіны партнёр 16 раз. І які у нас ёсць, гэта вы, гэта нашы людзі, которые нас падтрымліваюць, которые ходзяць за 2,5 гады, гэта 70 000 чалавек. З іх не ўсе далёка падтрымліваюць нас на талацэ, но мы зараз імкнемся как-то актывізаваць і сказаць людзям, што сябры, вы зараз пэўным сэнсе, калі вы заўсёды нас падтрымлівалі, то зараз самы час гэта паказаць неяк фінансава. І там можна падпісацца, што месячная падпіска, яна дае бонусы ў плане наведвання беларускіх уікендаў, і проста мы будзем вельмі ўдзячныя. Спасылку на кампанію вы, па-першае, натуральна можаце знайсці на сайце Талакі, па-другое, натуральна можна знайсці яе ў апісанні гэтага эфіра на сайце Еўрарадыё. Там все вельмі проста, talaka.by/kino. Магчыма, у мяне ёсць іншая спасылка talaka.org/project/нейкія літаркі. У нас есть каротенькая спасылочка. Лічбачкі, вось, але тым не менш, talaka.by/kino. Наколькі страта партнёра і пераход цалкам на народнае фінансаванне пагражае ўвогуле праекту? Я думаю, што вельмі шмат для каго гэты праект важны. Да? Рэальна важны. Тое, што беларуская мова трапіла ў кінотэатры, гэта быў шалёны прарыў. Да? Мы увесь час з нейкімі комплексамі былі. Да? І вось у кінотэатрах усё было па-руску, а па-беларуску нічога. А цяпер усе прызвычаіліся да таго, што это нармальна. Мець беларускую мову ў кіно, чуць яе там, калі ты глядзіш фільм. І страціць такі праект было б вельмі непрыемна. Распавядзі, як сітуацыя? Вядома, проста пытанне ў чым. Тэарэтычна мы можам быць бізнес-праектам. Я маю на ўвазе не такім сацыяльным бізнес-праектам, як зараз, а вось менавіта зарабляць бабло. І адзін з бакоў Кінаконга, гэта, ў прынцыпе, мы выконваем камерцыйныя замовы. Напрыклад, мы выконваем на той самую беларускую мову замову для ВОКа, штотыдзень мы выкладаем, агучваем для іх і выкладаем фільм на іх сервіс. Гэта чыста камерцыйная справа, хаця зноў жа мы адказваем за тыя фільмы, якія мы агучваем. І там, але што тычыцца беларускіх уікендаў, у нас такая місія пэўная. Мы бачым гэта як місіянерства, а не як бізнес.
І вось тут вядома, што там затраты, ну, пачнем з таго, што там кожнаму гледачу мы заўсёды дорым буклет, мы запрашаем нейкіх гасцей, і можна просто там памножыць, там, колькі надрукаваць 5000 паўнакаляровых буклетаў, і гэта невялікая сума. Напрыклад, мы таксама робім рэкламу ў метро, хаця яна для нас невыгадна, то бок людзі прыходзяць, але яны не акупаюць колькасць людзей па нашых апытаннях, якая прыходзіць з метро, яна не акупае паказы, але для чаго мы гэта робім? Для таго, што тыя людзі, якія бачаць рэкламу толькі ў метро, яны не чытаюць інтэрнэт, яны не слухаюць еўрарадыё, на жаль, яны не слухаюць, там, не глядзяць Тутбай, і мы хочам гэта какие-то бабушкі там з унукамі, яшчэ што-небудзь, і вось гэтых людзей мы таксама хочам далучаць. І у нас ёсць яшчэ такі праект, які, ну, вось, напрыклад, вельмі шмат грошаў цягне, і мы яго ўсё ніяк не можам падняць рэгулярна, вот, гэтым годзе пачалі, но тут закончыўся партнёр, гэта рэгіёны, таму што рэгіёны, ну, трэба проста аб'ектыўна разумець, на рэгіёнах зарабіць немагчыма. На дадзены момант рэгіёны цягнуць грошы там на рэкламу, на дадатковую ліцэнзію, але мне вельмі хочацца. То есть, калі мы пачнем збіраць нармальна грошаў, можа быць, у нас з'явіцца іншы праект, партнёр, я зноў пайду ў рэгіёны, зноў буду спрабаваць, таму што там людзям гэтага рэальна не хапае. У Мінску все ж таки, ну, как-то людзі пажырнеюць. Так, беларуская вакол цябе, да, ну, в рэгіёнах з гэтым вельмі складана. Ну, у метро сапраўды складана слухаць радыё, это факт. Я кажу пра мэтавыя аўдыторыі розныя, да, і мы стараемся ўсіх дасягнуць, каб па-беларуску размаўляла большасць. У нас 90% нашых наведнікаў, яны размаўляюць па-руску. То бок беларускамоўных у нас не ходзяць, і мы гэтаму вельмі рады. Это наша мэта. Все правильно. Мы колись хотели брендировать троллейбус еўрарадыйнымі лагатыпамі, распісаць яго, каб ён бегаў па вуліцах Мінска, і даведваліся пра тое, што мы існуем. Людзі, ну, якія ніколі і не думалі, да, пра тое, што такое ёсць. І выхад на такую аўдыторыю не ахоплены яшчэ беларускай мовай. І мне здаецца, што тых, хто размаўляюць па-беларуску, надаюць гэтаму нейкі час, яны нейкім чынам знойдуць вас самі. Так, ну, яны, з імі ўжо ўсё добра. А вось людзі, якія рэальна перажываюць, ну, пры гэтым у нас, ну, не ведаю, палова не палова, зараз перапіс пакажа, калі мы давяраем гэтым вынікам, але тым не менш, вось, там, як мінімум траціна людзей па соцапытаннях, яны будуць больш лаяльна ставіцца да бренда, калі ён будзе па-беларуску, яны гатовы пакупаць тавары, там, калі, вось, раўназначны выбар па-беларуску, то бок гэта людзі звыш лаяльныя да беларускай мовы. Іх 3 мільёны людзей у краіне, а яны рускамоўныя, і мы з імі сутыкаемся, тыя, хто беларускамоўныя людзі, вось я сутыкаюся з імі кожны дзень. Мне тут адзін таксіст падвозіў, і ў размове са мной кажа, даўно хацеў перайсці на беларускую мову, як гэта зрабіць? Ну, карацей, пад канец ён вырашыў, што пераходзіць на беларускую мову, будзе размаўляць па-беларуску. Ну, можна проста зараз. Іншы таксіст адразу пачаў. Там людзі, ў прынцыпе, вельмі прыязна ставяцца, ім не хапае гэтага відавочна, і мы працуем для іх. Мы працуем для іх, таму для нас это вельмі важна, вось, менавіта захаваць такую, ну, місіянерскую частку праекта. Я вельмі люблю тыя фільмы, якія агучваю. Я агучваю, наша каманда, да, но я асабіста вельмі люблю гэтыя фільмы, і мы заўсёды адмаўляемся агучваць тое, што мы не падтрымліваем, агучваць шлак нейкі. Гэта адзін з прынцыпаў. І таксама для нас прынцып это беларускай мовы. Вось такія, ну, скажем, добрыя хрысціянскія каштоўнасці ў фільмах, якасныя самі фільмы і беларускай мовы, і якасны, максімальна якасны дубляж, все ж таки, ну, так як мы не робіць ніхто, то для нас гэта будзе, ну, выгадным эканамічна, ці не будзе выгадным эканамічным, мы гэта захаваем, гэта сутнасць кампаніі. Можа, у тым, што адбываецца зараз, у тым, што адбылося, ёсць нейкі знак часу, вось гэтае партнёрства з вокам, напрыклад. Да? Я не буду пытацца пра камерцыйны бок, мне гэта, ў прынцыпе, не цікава, да? Але тое, што, ну, вось кіно сыходзіць у інтэрнэт. Да? Можа, гэта нагода, знак, што, ну, час ужо адмовіцца ад гэтых кінотэатраў архаічных, ад гэтых холодных зала цёмных. Ну, Павел, мы с тобой люди калі у кожнага па смартфоне у кішэні, дзе можна так же само без ну, глядзі, на наша дынаміка паказвае адваротнае. То бок у нас з кожным годам там плюс 50% аўдыторыя
Больш за тое, в прынцыпе, сусветная дынаміка яна паказвае, што увогуле рынок ён такі валацільны, то бок там, скажем, буйныя праекты яны больш акупаюцца, маленькія яны менш акупаюцца, то бок тут хутчэй манапалізацыя пэўна адбываецца, калі ўвогуле глобальны рынок браць. Але для Беларусі рынок кіно ён не вычарпаны, інакш бы Сільверскін не адкрываў кінотэатры. Ты паглядзі, які у нас у іх планы в рэгіёнах адкрывацца, іх планы яшчэ адзін Сільверскін у Мінску. А калі я адкрываў гэты праект, я вось ребятам, коллегам з кінотэатраў, там, кінавідэапраката, казаў такую статыстыку. Глядзіце, а ў Мінску на той момант было 20 кінотэатраў. Зараз, мне здаецца, прыкладна столькі ж. Там, плюс-мінус 20 кінотэатраў, а Мінску 2 мільёны насельніцтва. У Киеве, калі не памыляюся, 4 мільёны насельніцтва. І на той год было 200 кінотэатраў. І гэта все былі камерцыйныя кінотэатры. Да? У нас большасць кінотэатраў дзяржаўныя, а там гэта камерцыя была. То бок, ёмістасць рынка, яна гіганцкая, і ўсе гэта разумеюць, і да яго, паверце, ставіцца, да беларускага кінарынка ставіцца з вялікай цікаўнасцю расійскія гульцы. Гэта адна з прычын, можа быць, чаму... Да, расійскія дыстрыб'ютары. Чаму там нам не ўдаецца, можа быць, там заняць такую нішу, таму што гэта вельмі канкурентны рынак, але да пэўнага, да недаўняга часу ён не рос вось у плане кінотэатру. Но зараз мы бачым, што бізнес, ён гатовы ўкладаць вялікія грошы, бо ён бачыць вялізны патэнцыял. І мы, таксама яго бачым, але ў плане вось прасоўвання беларушчыны. Прагучала тут пра расійскіх дыстрыбутараў, і вось цікава... Люблю іх. А яны не хацелі б, вось глядзіце, да, можна разглядаць беларускае кіно як нейкага канкурэнта ў плане мовы, да, а можна, напрыклад, ачоліць гэтую плынь, да, падтрымаць вас, і чаму б расійскаму дыстрыб'ютару ў Беларусі не працаваць з беларускамоўным кіно? Не было спробаў такого супрацоўніцтва ці цікавасці з іх боку? Ёсць, мы працуем насамрэч з расійскімі дыстрыб'ютарамі дробнымі, то бок, как дробныя, для нас гэта ўсё роўна, яны значна большы бізнес, чым мы, але параўнальна. Але ёсць 5 кампаній мейджор, і вось гэтыя менеджер-кампаніі, якія, в прынцыпе, фармуюць рынок, з імі мы перамовы некалькі год вядзем. Я так скажу, нават калі не мы гэта зробім, хтосьці іншы зробіць, то гэта таму, што мы іх задалбалі. Таму што, але там складана, і гэта велізарныя, сотні людзей толькі ў Маскве гэтых кампаніях працуюць, а ўвогуле гэта велізарныя бюрократычныя апараты, яны не разумеюць, навошта ім. Но я так хочу сказаць, што першая кампанія мейджор, я гэта ім кажу, першая кампанія мейджор, которая выпусціць першы фільм па-беларуску, не вось... Шырокі пракат? Менавіта я маю на увазе Disney, Sony, там, вось такога ўзроўня, там, Warner. А першая кампанія, якая гэта зробіць, яна, па-першае, войдзе гісторыю, па-другое, яна адкусіць ладную долю рынка, якую яны не бачаць, таму што яе немагчыма паказаць. То есть мы маленькая кампанія, і мы з усім жаданнем, чыста па законам эканомікі, мы не можам там привлечь 100 тысяч гледачоў, просто таму што нам ніхто не даст столькі кінотэатраў, у нас няма, гэта просто законы. Але на сваім узроўні, як мы расцем, наша дынаміка, яна паказвае, што рынок, ён далёка. То есть тыя 70 тысяч гледачоў, у нас на фільм прыходзіць да 10 тысяч, да, там, калі нармальна пракаце, і мы разумеем, што гэта далёка не напаўняльнасць рынка, то бок тут ёсць куды расці. І першая кампанія, якая зробіць на гэтым акцэнты, там, калі Disney гэта першы зробіць, Disney, калі Warner, то Warner, яны будуць і ўвойдуць у гісторыю, і яны адхопяць гэты рынок. Гэта вы ўбачыце, гэта хутчэй за ўсё, гэта будзе проста прарывам. Тады кінаконг, можа быць, згубіць актуальнасць зусім, таму што... То бок мы, дзякаваць Богу, выйшлі на ўзровень, калі хаця б якое-небудзь кіно, хаця б тое, якое было раней блокбастерамі, да, і круцілася ў шырокім пракаце па-руску, выходзіць па-беларуску. А наступны прарыў, які можа адбыцца ў гэтай індустрыі, гэта калі Джокер, напрыклад, да, выйдзе ў пракат адразу на беларускай мове, у беларускай агучцы. Да. Да? Я так скажу, што мы ўжо і рабілі прэм'еры. Пытанне ў тым, што мы зрабілі 2-3 прэм'еры, прэм'ерныя фільмы, і зараз можам рабіць. Вось зараз у нас ёсць прапанова адначасова выпусціць па-руску і па-беларуску адзін фільм. Да, не буду казаць, чаму, таму што мы яшчэ не дамовіліся і не вырашылі, ці нам гэта цікава. І будзем зараз паказваць там новыя прэм'еры, такі адносна. То бок тыя фільмы, которые для людзей як прэм'ера, там, у нас многія фільмы... Які не ішлі ў кінапракаце, ці проста прэм'ерны. Я на Берлінале ўжо такі, сталы госць, і я
постоянно покупаю там нейкія навінкі. Некаторыя фільмы, которые адмовіўся пакупаць, бо яны не цікавыя, яны выйшлі пасля ў расійскім пракаце, то бок гэта рынок. Але да, вось тое, чаго нам не хапае і да чаго мы ідзем, гэта каб адна з кампаній, ну, мейджараў інвеставала вот менавіта ў свой такі нейкі глобальны праект, я не ведаю, ну, Джокер, ну, Гаррі Поттер, да, там мульцікі дыснеўскія, менавіта такія нейкія. Там я вельмі хацеў, ну, не атрымалася, гісторыя цацак, гэта моя любимая франшыза, я вельмі хацеў, каб гісторыя цацак выйшла з гэтым усім. Вось гэтага нам не хапае, і тут, на жаль, ёсць, ну, абмежаванне, што можа зрабіць чалавек. Ну, Бог усё можа, таму будзем спадзявацца вось на Бога. Але ці другі варыянт, калі ўжо казаць, калі каму трэба рэцэпт 100%, як гэта можна зрабіць, каб усе бачылі, як Божая справа робіцца, то трэба зрабіць як у Казахстане. У Казахстане увесь гэты час, вось да гэтага года, у іх ішлі все фільмы па-руску, акрамя тых, які казахскі ўрад сам аплочваў дубляж. І нам казалі, вось паглядзіце на гэты прыклад, ніхто вамі валандацца не будзе, таму што ў Казахстане вось там Дыснею плацяць вялізныя грошы, самі казахскія ўлады. І я казаў, ну так там няма заканадаўства. І што адбылося ў тым, ну, канцы таго года, пачатку гэтага, Казахстан увёў абавязкова, што пракаце мусіць ісці фільм па-казахску. І ўсе гэтыя менеджеры, яны як міленькія, і ўсё пачалося ісці па-казахску, і ніхто не адмовіўся ад казахскага рынка. Беларускі рынак, ён таксама вельмі вялікі, тут круцяцца мільёны долараў, і там, ну, скажем, мільён гэта для вот для Дыснея гэта в прынцыпе рэальныя грошы сабраць у пракаце і патраціць там, ну, некалькі тысяч долараў на дубляж, там нават 10 і нават 20. А пры гэтым, да, вось калі будзе так, але толькі яны будуць это рабіць, калі будзе, ну, ці цуд здарыцца, ці выйдзе заканадаўства. Так вось праблема ў тым, што не праблема, а плюс гэтай всей ідэі ў тым, што калі дзяржава увядзе такое, то гэта дапаможа не толькі беларушчыне, это дапаможа кінаіндустрыі вельмі моцна, это дапаможа артыстам нашым, то бок сама ўся гэтая штука, яна задзейнічае много-много рычагоў там, дзе эканоміка, яна проста жыве. Створыць працоўныя месцы для агучвальнікаў і гэтак далее. Так. Круто. Украіна, насамрэч, даўным-даўно жыве па такім сцэнарыі, і ўсё ў кінатэатрах па-ўкраінску. Назаўжды запомню, як я глядзеў у Кіеве «Міньёнаў» па-ўкраінску. Гэта былі абсалютна шыкоўныя ўражанні. Андрэю, на жаль, праз тваё спазненне мы не можам абмеркаваць вельмі шмат рэчаў, і ўжо ў нас час падышоў да заканчэння. Што трэба зрабіць? Гэта нагадаць пра краўд-кампанію. Увесь гэты час і надалей вы можаце дапамагаць кінаконгу рабіць сваю місію і паказваць кожны месяц у беларускім кінатэатры у рамках беларускіх уікендаў адзін фільм у беларускай агучцы. Спасылкі лёгкія, talaka.by/kino, спасылка на сайце Еўрарадыё, спасылка на talaka.org. Калі вы не супраць, будьце актыўна за. Дзякуй, Андрэй, за тое, што прыехаў. Да пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.